Дарагія беларусы і беларускі, сёння у дзень роднай мовы мы збіраемся, каб адзначыць не толькі важнасць роднай мовы ў нашым жыцці, але і сваім удзелам далучыцца да агульнай справы захавання галоўнага скарбу нашай нацыі. Дзень роднай мовы – гэта не проста свята, гэта момант самаасвяшчэння, падзякі за тое, што мова жыве ў нашых сэрцах і ў нашай культуры. Гэта момант, каб падзяліцца сваімі думкамі, пачуццямі, надзеямі з іншымі людзьмі, якія падзяляюць нашыя каштоўнасці і прынцыпы. Сёння кожны з нас робіць унёсак у вялікую справу захавання і развіцця нашай роднай мовы. Мы жывое сведчанне таго, што наша мова развіваецца і здольна аб'ядноўваць розныя пакаленні і розныя часткі грамадства. Для мяне асабіста родная мова – гэта сіла, якая ўздымае мой народ. Яна дазваляе мне выказваць мае думкі і пачуцці самым натуральным для мяне спосабам. Яна вяртае мяне да маіх каранёў, да тых, хто быў першымі творцамі нашай мовы і культуры. Гэта бясконцая падзарадка нашых беларускіх батарэек, што рухаюць нас наперад і не даюць здавацца. Родная мова – гэта таксама еднасць. Праз яе мы адчуваем злучэнне з нашымі сябрамі, сям'ёй і нацыяй. Мова з'яўляецца адной з асноваў, на якіх будуецца наша культура і ідэнтычнасць. Яна аб'ядноўвае нас, як самы моцны клей ці знак, па якім беспамылкова пазнаеш сваіх. Для мяне родная мова – гэта таксама будучыня. Яна дазваляе мне марыць, творча думаць і развівацца. Я веру, што праз захоўванне нашай мовы мы будзем здольны ўзмацняць культуру і перадамо яе наступным пакаленням у спадчыну. Таму, дарагія сябры, удзел у агульнанацыянальнай дыктоўцы – гэта значна больш, чым проста праверка пісьменнасці. І яе сэнс не ў колькасці памылак. Гэта дэманстрацыя нашай павагі да мовы продкаў, нашай сувязі з мінулым і адказнасці за яго захаванне для будучых пакаленняў. Гэта унікальная магчымасць адчуць адзінства, бо ў момант напісання дыктоўкі мы становімся часткай вялікай і разнастайнай супольнасці, аб'яднанай адной мэтай і любоўю да роднай мовы. Агульнанацыянальная дыктоўка – гэта таксама спосаб прыцягнуць увагу да важнасці пісьменнасці і якасці адукацыі. Гэта напамін аб тым, што развіццё мовы ідзе разам з развіццём мыслення, крытычнага погляду на свет і здольнасці самавывучацца. У гэтым годзе тэкст дыктоўкі мы абралі невыпадкова. Гэтай падзеяй мы пачынаем святкаваць 100 гадоў з дня нараджэння выбітнага беларускага пісьменніка, сумлення нацыі Васіля Быкава. За свае погляды і прынцыповую пазіцыю ён падвяргаўся рэпрэсіям і ціску з боку ўладаў. Ён быў вымушаны эміграваць у канцы 90-х гадоў, правёўшы апошнія гады жыцця ў Чэхіі і Нямецчыне. Яго творы прымушаюць задумацца аб вечных пытаннях дабра і зла, выбару і адказнасці, адданасці і здрады. Быкаў нястомна шукаў праўду. І таму ягоная літаратурная спадчына неацэнёная для нас і наступных пакаленняў беларусаў. Дагэтуль, на жаль, яго часта прадстаўляюць як савецкага пісьменніка, але мы з вамі ведаем, што Быкаў выступаў за захаванне і развіццё беларускай мовы, культуры і нацыянальнай свядомасці. Ягоны голас у абарону нацыянальных інтарэсаў і дэмакратычных каштоўнасцяў зрабіў яго сімвалам нязломнасці і патрыятызму для многіх беларусаў. Ён пісаў простыя, але фундаментальныя рэчы. Напрыклад, мова – аснова не толькі нацыянальнай культуры, але і існавання нацыі. Гэтыя словы падкрэсліваюць неабходнасць захоўвання і развіцця роднай мовы як ключавога элемента існавання нашага народа і нашай краіны. І сёння прапануем вам напісаць фрагмент з ягонай апошняй аўтабіяграфічнай кнігі «Доўгая дарога дадому». Спадзяюся, што кожны з вас разам з маленькім Васілём вернецца і ў сваё дзяцінства. Зараз маю гонар перадаць слова майму калезе, віцэ-кіраўніку аб'яднанага пераходнага кабінета і былому міністру культуры спадару Паўлу Латошку, які сёння гэты тэкст для вас прачытае.
Дзякуй за ваш удзел у гэтай дыктоўцы, якая ёсць значным момантам для ўсёй нашай нацыі. Няхай гэты дзень стане для вас асабістай падзеяй, а дзень роднай мовы мы будзем святкаваць кожны дзень. Не забывайце, што наша мова – гэта наш гонар і годнасць. Жыве Беларусь, жыве беларуская мова. Дзякуй, Аліна. Шаноўнае гаспадарства, вітаю кожнага беларуса і кожную беларуску, хто далучыўся да нас сёння у дзень роднай мовы, каб напісаць усім разам агульнанацыянальную дыктоўку. Як адзначыла спадарыня Аліна, сёлета мы адзначаем стагоддзе з дня нараджэння народнага пісьменніка Беларусі Васіля Быкова. І зараз я прачытаю вам урывак з яго кнігі ўспамінаў «Доўгая дарога дадому». Хачу адзначыць, што ў тэксце прысутнічае аўтарская пунктуацыя. Але калі вы паставіце знакі прыпынку згодна з правіламі сучаснага правапісу, гэта не будзе лічыцца памылкай. Калі ласка, спачатку паслухайце тэкст цалкам. Пачаў сябе памятаць, можа, гадоў з 5. Першыя мае ўражанні ад навакольнага свету, аднак, звязаныя з возерам. Мой сябра Володя Галавач, старэйшы за мяне на 3 ці 4 гады, аднойчы сказаў: «Пойдзем на возера». Канешне, гэта было дужа зманліва, але ж далёка, можа, кіламетры 2. Для 5гадовага то сапраўды цэлы свет. Прытым усё самавольна, без дазволу бацькоў. І вось мы пайшлі. Трэба было перайсці поле, ільняную ніву, пералезці цераз глыбачэзную, страшную аўражыну, узлезці на крутую гару, і ўжо з яе бачным рабілася возера, якое няроўным блішчастым лапікам разлеглася ў лесе. Той бераг таксама гарысты, круты, парослы ельнікам ды дубамі. А на гэтым хмызняк, драбналессе. Перад самым возерам такі спрытны беражок з пясчанай водмеллю, збоч вялізная крутая гара з дубамі. Казалі, там некалі было паганскае капішча. І вось я ўпершыню убачыў гэткі цуд. Надвор'е было ціхае, летняе, дык той бераг спакойна вісеў у вадзе уніз галавой. І елкі, і дубы. Тое захапляла. Усё самае рамантычнае ў маім дзяцінстве звязанае менавіта з тым возерам. Пасля там купаліся, вудзілі рыбу, лавілі раку. Тыя яшчэ вадзіліся. Калі трохі падрос, памятаю, хадзілі ноччу са смаляком. Смаляк запаліш, а яны вакол выпаўзаюць на водмель. Нават страшнавата робіцца. А то засунеш руку у падмытае карнявішча на беразе, а ён цоп за палец і цягнеш яго. Трохі далей на балоцістым беразе ў хмызняку жылі бабры. Ладзілі свае хаткі. Часам можна было бачыць, асабліва ўвечары, як яны плывуць, што-небудзь цягнучы да свайго жытла. Цікава зазначыць, што за час, які мінуўся з моманту маіх першых уражанняў ад возера, шмат што, калі не ўсё, у наваколлі змянілася. Не стала прыазёрных вёсак, пабурыліся ў вайну, ды так і не аднавіліся мястэчкі, паадыходзілі ў іншы свет людзі. А возера ніколькі не змянілася. Усё той жа бераг,
тыя ж яго абрысы, водмель і зараснікі трыснягу побач. І нават 3 старыя алешыны на беразе як раслі на пачатку мінулага стагоддзя, так растуць і цяпер. І той бераг такі ж круты і лясісты, недаступны ні зімой, ні ўлетку. Сапраўды, неўміручае і нават нязменнае мілае маё азярко, якое я буду любіць да скону дзён. Ну што ж, пачынаем дыктоўку. Першы раз я буду прачытваць сказ цалкам. Калі ласка, праслухайце яго уважліва, не спяшайцеся запісваць, а далей буду дыктаваць па частках. Пачынаем. Чырвоны радок. Пачаў сябе памятаць, можа, гадоў з 5. Пачаў сябе памятаць, можа, гадоў з 5. Наступны сказ. Першыя мае ўражанні ад навакольнага свету, аднак, звязаныя з возерам. Першыя мае ўражанні ад навакольнага свету. Першыя мае ўражанні ад навакольнага свету. Аднак, звязаныя з возерам. Чырвоны радок. Мой сябра, Володя Галавач, старэйшы за мяне на 3 ці 4 гады, аднойчы сказаў: «Пойдзем на возера». Мой сябра, Володя Галавач, старэйшы за мяне на 3 ці 4 гады, аднойчы сказаў: «Пойдзем на возера». Яшчэ раз гэты сказ. Мой сябра Володя Галавач, старэйшы за мяне на 3 ці 4 гады, аднойчы сказаў: «Пойдзем на возера». Наступны сказ. Канешне, гэта было дужа зманліва, але ж далёка, можа, кіламетры 2. Канешне. Гэта было дужа зманліва, але ж далёка. Можа, кіламетры 2. Тут ставім кропку. Яшчэ раз паўтару гэты сказ. Канешне, гэта было дужа зманліва, але ж далёка. Можа, кіламетры 2. Наступны сказ. Для 5гадовага то сапраўды цэлы свет. Для 5гадовага то сапраўды цэлы свет. Для 5гадовага то сапраўды цэлы свет. Наступны сказ. Прытым усё самавольна, без дазволу бацькоў. Прытым усё самавольна, без дазволу бацькоў. Наступны. І вось мы пайшлі. І вось мы пайшлі. Спадзяюся, што вы паспяваеце.
Слухаем наступны сказ цалкам. Трэба было перайсці поле і льняную ніву, пералезці цераз глыбачэзную, страшную аўражыну, узлезці на крутую гару, і ўжо з яе бачным рабілася возера, якое няроўным блішчастым лапікам разлеглася ў лесе. Трэба было перайсці поле і льняную ніву. Трэба было перайсці поле і льняную ніву, пералезці цераз глыбачэзную, пералезці цераз глыбачэзную, страшную аўражыну, узлезці на крутую гару, і ўжо з яе бачным рабілася возера. Узлезці на крутую гару, і ўжо з яе бачным рабілася возера. І ўжо з яе бачным рабілася возера, якое няроўным блішчастым лапікам разлеглася ў лесе. Якое няроўным блішчастым лапікам разлеглася у лесе. Якое няроўным блішчастым лапікам разлеглася у лесе. І яшчэ раз прачытаю гэты сказ. Трэба было перайсці поле і льняную ніву, пералезці цераз глыбачэзную, страшную аўражыну, узлезці на крутую гару, і ўжо з яе бачным рабілася возера, якое няроўным блішчастым лапікам разлеглася ў лесе. Ставім кропку. Наступны сказ. Той бераг таксама гарысты, круты, парослы ельнікам ды дубамі, а на гэтым хмызняк, драбналессе. Той бераг таксама гарысты, круты, парослы ельнікам ды дубамі. Парослы ельнікам ды дубамі. А на гэтым хмызняк, драбналессе. А на гэтым хмызняк, драбналессе. Той бераг таксама гарысты, круты, парослы ельнікам ды дубамі. А на гэтым хмызняк, драбналессе. Наступны сказ. Перад самым возерам такі спрытны беражок з пясчанай водмеллю, збоч вялізная, крутая гара з дубамі. Перад самым возерам такі спрытны беражок з пясчанай водмеллю. Перад самым возерам такі спрытны беражок з пясчанай водмеллю. З пясчанай водмеллю. Збоч вялізная, крутая гара з дубамі. Збоч вялізная, крутая гара з дубамі.
Перад самым возерам такі спрытны беражок з пясчанай водмеллю. Збоч вялізная, крутая гара з дубамі. Казалі, там некалі было паганскае капішча. Казалі, там некалі было паганскае капішча. Некалі было паганскае капішча. І вось я ўпершыню убачыў гэткі цуд. Чытаю наступны сказ цалкам. Надвор'е было ціхае, летняе, дык той бераг спакойна вісеў у вадзе уніз галавой. І елкі, і дубы. Надвор'е было ціхае, надвор'е было ціхае, летняе, дык той бераг спакойна вісеў у вадзе ўніз галавой. Дык той бераг спакойна вісеў у вадзе уніз галавой. І елкі, і дубы. І елкі, і дубы. Надвор'е было ціхае, летняе, дык той бераг спакойна вісеў у вадзе ўніз галавой. І елкі, і дубы. Тое захапляла. Маленькі сказ. Тое захапляла. Працягваем далей. Усё самае рамантычнае ў маім дзяцінстве звязанае менавіта з тым возерам. Усё самае рамантычнае у маім дзяцінстве звязанае менавіта з тым возерам. Наступны сказ. Пасля там купаліся, вудзілі рыбу, лавілі ракаў, тыя яшчэ вадзіліся. Пасля там купаліся, вудзілі рыбу, лавілі ракаў, лавілі ракаў. Тыя яшчэ вадзіліся. Тыя яшчэ вадзіліся. Пасля там купаліся, вудзілі рыбу, лавілі ракаў, тыя яшчэ вадзіліся. Наступны сказ. Калі трохі падрос, памятаю, хадзілі ноччу са смаляком. Калі трохі падрос, памятаю, хадзілі ноччу са смаляком. Хадзілі ноччу са смаляком.
Калі трохі падрос, памятаю, хадзілі ноччу са смаляком. Кропка. Наступны сказ. Смаляк запаліш, а яны вакол выпаўзаюць наводмель, нават страшнавата робіцца. Смаляк запаліш, а яны вакол выпаўзаюць наводмель, а яны вакол выпаўзаюць на водмель, на водмель. Нават страшнавата робіцца. Нават страшнавата робіцца. Уважліва слухаем наступны сказ. А то засунеш руку ў падмытае карнявішча на беразе, а ён цоп за палец і цягнеш яго. А то засунеш руку ў падмытае карнявішча на беразе, у падмытае карнявішча на беразе, а ён цоп за палец. А ён цоп за палец і цягнеш яго. Спадзяюся, вы паспелі. Паўтару яшчэ раз. А то засунеш руку ў падмытае карнявішча на беразе, а ён цоп за палец і цягнеш яго. Трохі далей на балоцістым беразе ў хмызняку жылі бабры, ладзілі свае хаткі. Трохі далей на балоцістым беразе трохі далей на балоцістым беразе ў хмызняку на балоцістым беразе ў хмызняку жылі бабры. Жылі бабры. Ладзілі свае хаткі. Ладзілі свае хаткі. Хаткі. Трохі далей на балоцістым беразе ў хмызняку жылі бабры. Ладзілі свае хаткі. Часам можна было бачыць, асабліва ўвечары, як яны плывуць, што-небудзь цягнучы да свайго жытла. Часам можна было бачыць, асабліва ўвечары, як яны плывуць, што-небудзь цягнучы да свайго жытла. Што-небудзь цягнучы да свайго жытла. Часам можна было бачыць, асабліва ўвечары, як яны плывуць, што-небудзь цягнучы да свайго жытла. Чырвоны радок. Цікава зазначыць, што за час, які мінуўся з моманту маіх першых уражанняў ад возера, шмат што,
калі не ўсё у наваколлі змянілася. Цікава зазначыць, што за час які мінуўся з моманту маіх першых уражанняў ад возера, які мінуўся з моманту маіх першых уражанняў ад возера, шмат што калі не ўсё, у наваколлі змянілася. Цікава зазначыць, што за час, які мінуўся з моманту маіх першых уражанняў ад возера, шмат што, калі не ўсё, у наваколлі змянілася. Наступны сказ. Не стала прыазёрных вёсак, пабурыліся ў вайну, ды так і не аднавіліся мястэчкі, паадыходзілі ў іншы свет людзі. Не стала прыазёрных вёсак. Не стала прыазёрных вёсак. Пабурыліся ў вайну. Ды так і не аднавіліся мястэчкі. Не стала прыазёрных вёсак, пабурыліся ў вайну, ды так і не аднавіліся мястэчкі. Не аднавіліся мястэчкі. Паадыходзілі ў іншы свет людзі. Не стала прыазёрных вёсак, пабурыліся ў вайну, ды так і не аднавіліся мястэчкі. Паадыходзілі ў іншы свет людзі. Паадыходзілі ў іншы свет людзі. Разумеем, што кожны піша самастойна, бо мы з вамі тут працуем не на адзнаку. Адзнака – гэта тое, што вы ўжо прыйшлі на дыктоўку. За гэта вам вялікі дзякуй. Яшчэ раз перачытаю гэты сказ. Не стала прыазёрных вёсак, пабурыліся ў вайну, ды так і не аднавіліся мястэчкі. Паадыходзілі ў іншы свет людзі. А возера ніколькі не змянілася. А возера ніколькі не змянілася. Дарэчы, кніга Васіля Быкова «Доўгая дарога дадому», бібліятэка публічная горада Варшавы. І вось менавіта адсюль гэты урывак. Не скажу, не думаю, што ён лёгкі. Я думаю, што вы пагадзіцеся, але ўсё ж такі мы ўжо набліжаемся да завяршэння. А возера ніколькі не змянілася. Наступны сказ. Усё той жа бераг, тыя ж яго абрысы, водмель і зараснікі, трыснягу побач. Усё той жа бераг, тыя ж яго абрысы, тыя ж яго
абрысы, водмель, і зараснікі трыснягу побач. І зараснікі трыснягу побач. Усё той жа бераг, тыя ж яго абрысы, водмель і зараснікі трыснягу побач. І нават тры старыя алешыны на беразе, як раслі на пачатку мінулага стагоддзя, так растуць і цяпер. І нават тры старыя алешыны на беразе, як раслі на пачатку мінулага стагоддзя, так растуць і цяпер. Так растуць і цяпер. І цяпер. І нават тры старыя алешыны на беразе, як раслі на пачатку мінулага стагоддзя, так растуць і цяпер. І той бераг такі ж круты і лясісты, недаступны ні зімой, ні ўлетку. І той бераг такі ж круты і лясісты, недаступны ні зімой, ні ўлетку. Ні зімой, ні ўлетку. Ну і нарэшце апошні сказ. Сапраўды, неўміручае і нават нязменнае мілае маё азярко, якое я буду любіць да скону дзён. Сапраўды. Неўміручае і нават нязменнае мілае маё азярко. Неўміручае і нават нязменнае мілае маё азярко. Мілае маё азярко, якое я буду любіць да скону дзён. Якое я буду любіць да скону дзён. Сапраўды, неўміручае і нават нязменнае мілае маё азярко, якое я буду любіць да скону дзён. Дзякуй вялікі. Дарагія сябры, а зараз давайте паслухаем увесь тэкст цалкам, каб яшчэ раз праверыць сябе. Пачынаем. Пачаў сябе памятаць, можа, гадоў з 5. Першае маё ўражанне ад навакольнага свету, аднак, звязаныя з возерам. Мой сябра Володя Галавач, старэйшы за мяне на 3 ці 4 гады, аднойчы сказаў: «Пойдзем на возера». Канешне, гэта было дужа зманліва, але ж далёка. Можа, кіламетры 2. Для 5гадовага то сапраўды цэлы свет. Прытым усё самавольна, без дазволу бацькоў. І вось мы пайшлі. Трэба было перайсці поле, ільняную ніву, пералезці цераз глыбачэзную, страшную аўражыну,
узлезці на крутую гару, і ўжо з яе бачным рабілася возера, якое няроўным блішчастым лапікам разлеглася ў лесе. Той бераг таксама гарысты, круты, парослы ельнікам ды дубамі. А на гэтым хмызняк, драбналессе. Перад самым возерам такі спрытны беражок з пясчанай водмеллю, збоч вялізная крутая гара з дубамі. Казалі, там некалі было паганскае капішча. І вось я ўпершыню убачыў гэткі цуд. Надвор'е было ціхае, летняе, дык той бераг спакойна вісеў у вадзе уніз галавой. І елкі, і дубы. Тое захапляла. Усё самае рамантычнае ў маім дзяцінстве звязанае менавіта з тым возерам. Пасля там купаліся, вудзілі рыбу, лавілі ракаў. Тыя яшчэ вадзіліся. Калі трохі падрос, памятаю, хадзілі ноччу са смаляком. Смаляк запаліш, а яны вакол выпаўзаюць на водмель. Нават страшнавата робіцца. А то засунеш руку у падмытае карнявішча на беразе, а ён цоп за палец і цягнеш яго. Трохі далей на балоцістым беразе ў хмызняку жылі бабры. Ладзілі свае хаткі. Часам можна было бачыць, асабліва ўвечары, як яны плывуць, што-небудзь цягнучы да свайго жытла. Цікава зазначыць, што за час, які мінуўся з моманту маіх першых уражанняў ад возера, шмат што, калі не ўсё, у наваколлі змянілася. Не стала прыазёрных вёсак, пабурыліся ў вайну, ды так і не аднавіліся мястэчкі, паадыходзілі ў іншы свет людзі. А возера ніколькі не змянілася. Усё той жа бераг, тыя ж яго абрысы, водмель і зараснікі трыснягу побач. І нават 3 старыя алешыны на беразе як раслі на пачатку мінулага стагоддзя, так растуць і цяпер. І той бераг такі ж круты і лясісты, недаступны ні зімой, ні ўлетку. Сапраўды, неўміручае і нават нязменнае мілае маё азярко, якое я буду любіць да скону дзён. Хачу адзначыць, што тэксты для праверкі вы знойдзеце ў сацыяльных сетках Музея вольнай Беларусі. Тэксты будуць прадстаўлены ў адаптацыі да сучаснай арфаграфіі, згодна з якой мы сёння запісвалі дыктоўку, а таксама ў аўтарскай версіі Васіля Быкава з захаваннем асаблівасцяў правапісу. Шчыра дзякую вам, дарагія сябры, за ўдзел у нацыянальнай дыктоўцы, за тое, што былі сёння разам з намі, каб выказаць пашану і паказаць сваю любоў да нашай мілагучнай і прыгожай, нашай роднай беларускай мовы. Сёння, як ніколі, мы павінны дбаць пра яе захаванне і развіццё, бо нацыянальная мова – гэта адзін з падмуркаў незалежнасці Беларусі, нашай роднай краіны. Няхай жыве наша прыгожая мова і незалежная Беларусь.